У мінулую пятніцу адбылося чарговае пасяджэнне раённага выканаўчага камітэта пад старшынствам першага намесніка старшыні райвыканкама Валерыя Гузава з удзелам намесніка старшыні Магілёўскага аблвыканкама Валерыя Малашка. З інфармацыяй па першым пытанні, якое тычылася працы суб'ектаў прафілактыкі правапарушэнняў па папярэджанні п'янства і алкагалізму на тэрыторыі раёна, прафілактыкі правапарушэнняў, якія здзяйсняюцца ў стане алкагольнага ап'янення, выступіў начальнік шклоўскага РАУС Вячаслаў Крылоў. Ён расказаў, што існуе прамая ўзаемасувязь паміж узроўнямі злачыннасці і алкагалізацыі грамадства, а таксама пра тое, што ў шклоўскім раёне праводзіцца судовае пасяджэнне аб накіраванні асоб, якія вядуць сацыяльны лад жыцця ў ЛПП, праводзяцца лакальныя эксперыменты па абмежаванні доступности алкоголю. Адзначыў Вячаслаў Георгіевич і тое, што ў некаторых сельсаветах прафілактычная работа пакідае жадаць лепшага. Ад іх не паступаюць паведамленні аб грамадзянах, вядучых сацыяльны лад жыцця, хоць на тэрыторыі гэтых сельвыканкамаў фіксуюцца злачынствы, учыненыя ў тым ліку у стане алкагольнага ап'янення. Намеснік старшыні Магілёўскага аблвыканкама Валерый Малашка папрасіў прысутных надаць павышаную ўвагу арганізацыі працэсу па выяўленні людзей, якія знаходзяцца ў стане алкагольнага ап'янення на працоўных месцах, правядзенню праверак на ўтрыманне алкаголю ў арганізме работніку не толькі ў пачатку, але і на працягу працоўнага дня. А першы намеснік старшыні райвыканкама Валерый Гузаў паведаміў аб тым, што распрацаваная ў раёне сістэма прафілактыкі алкагалізму ўжо мае станоўчыя вынікі. Па другім пытанні парадку дня аб ходзе выканання ў арганізацыях шклоўскага раёна патрабаванню дырэктывы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь ад 14 чэрвеня 2007 года нумар 3 аб прыярытэтных кірунках умацавання эканамічнай бяспекі дзяржавы выступіў намеснік старшыні райвыканкама Михаил Паўлович. Усяго ж на пасяджэнні раённага выканаўчага камітэта было разгледжана 16 пытанняў парадку дня.